Рака Вісла каралева польскіх рэк. І менавіта тут у Варшаве яна становіцца вялікай ракой у вялікім горадзе. Але тым не менш, на яе берагах захавалася дзікая прырода, чаму спрыяе і сам чалавек. І нават тут, у ваколіцах, дзе праходзіць наша экскурсія, можна ўбачыць, напрыклад, чырвонакніжную расліну, якая называецца чылім, водны арэх. Дарэчы, яна ахоўваецца як у Польшчы, так і ў нас у Беларусі. Ну а колькасць птушак тут, якія гняздуюць на берагах Віслы, яна вельмі ўражвае і сапраўды можа стаць магчымасцю для бёрдвотчараў і проста міласнікаў прыроды. Калі вы будзеце прагульвацца ўздоўж Віслы па сцяжынках, вы можаце заўважыць таксама і чацвераногіх жыхароў, напрыклад, тых жа самых дзікоў, баброў або розных капытных. Так што прыходзьце на нашы экскурсіі, будзе яшчэ шмат чаго цікавага. А таксама не забывайце падпісвацца на нашы старонкі ў сацыяльных сетках і на YouTube.